Kyrie eleison, Kyrie eleison. Хвала Христу! Гаворка ў гэтым цыкле відэаролікаў пойдзе аб малітве. Не ставім сабе за мэту навучыць вас, бо кожны, хто маліўся, ужо ўмее гэта рабіць. Але ўсё ж, кожнаму з нас над некаторымі рэчамі варта папрацаваць, даведацца штосьці новае і падзяліцца сваім досведам. Я пастараюся агучыць шматвекавую і вельмі багатую малітоўную традыцыю касцёла у разнастайнасці яе спосабаў і формаў. Вядома, у кантэксце нашай з вамі сучаснасці. Але пачнем спачатку. Што такое малітва? І навошта яна нам? Катэхізіс каталіцкага касцёла для моладзі, які ў гэтым годзе выйшаў па-беларуску, кажа, што малітва – гэта зварот сэрца да Бога. Калі чалавек моліцца, ён уступае ў жывыя адносіны з Богам. Жывыя адносіны з Богам гучыць так смела і нават фантастычна. Але там жа чытаем далей, і гэта нам тлумачыць, пра што ідзе гаворка. Нельга навучыцца маліцца, як вучыцца розным тэхнічным навыкам. Уменне маліцца, як бы парадаксальна гэта не гучала, гэта дар, які чалавек атрымлівае праз малітву. Немагчыма сказаць, што ведаеш чалавека, калі ні разу не сустрэўся з ім. І тое ж самае адносіцца і да Бога. Самыя грунтоўныя звесткі згодных к даверу крыніц. Усё, што можна даведацца, усё, што я магу вам расказаць, гэта толькі ўступ да прыняцця рашэння сустрэцца з ім як з асобай. Малітва, як кажа катэхізіс, зварот сэрца, гэта удзел і розуму, і ўсёй істоты чалавека, разам з пачуццямі і ўяўленнем. На практыке часта ўзнікае пытанне, такое простае і вядомае «калі?». Гэта добрае пытанне. Часу не хапае на мноства добрых рэчаў, і малітва, на жаль, аказваецца ў іх ліку. Чалавек перакананы ў патрэбе малітвы. Я ўпэўнена, што вы, якія глядзіце нас, таксама перакананыя ў гэтым. І, напрыклад, мы ставім будзільнік раней, або плануем выключыць увечары ўсе гаджеты і памаліцца перад сном. І ўсё ж прапускаем гэты час. Штосьці іншае ўклініваецца, адцягвае. Магчыма, не хапае глыбейшага і ўласнага адказу на пытанне «навошта мне гэта?». Малітва, паводле майго меркавання, не майго, але святой Тэрэзы Авільскай, гэта нішто іншае, як размова з сябрам, з якім мы часта і ахвотна сустракаемся сам-насам, каб паразмаўляць ім, бо ён нас любіць. Гэта словы вялікай святой. І з такім меркаваннем туга па Богу, які адкрываецца чалавеку, паспрыяе, што час на малітву не будзе адным з пунктаў доўгага спісу дзённых спраў, на які можа не хапіць часу, бо гэта штосьці іншае, што стаіць асобна і прыцягвае само па сабе, як сустрэча з дарагой мне асобай. А наступнае пытанне дзе? Ніхто не будзе спрачацца, што Бог ёсць паўсюль і чуе нас у любым месцы. Але ў нас саміх ёсць пэўныя абмежаванні, прычыны індывідуальныя. Хтосьці можа добра маліцца сярод спраў і абавязкаў у грамадскім транспарце, але іншаму патрэбны асобны пакой, цішыня і адчуванне бяспекі, закрытыя дзверы, што ніхто не надумаецца увайсці і перашкодзіць малітве. Гэтаксама, як адзін на вячэрняй малітве можа і ў ложку заплюшчыць вочы і зрабіць вельмі добры рахунак сумлення аб пражытым дню, але большасць з нас у такіх умовах адразу ж засынае. Што канкрэтна падыходзіць мне і той малітве, якую я выбіраю? Калі застаецца пачуццё няўдачы дзень за днём, то можа варта штосьці ў ёй змяніць.
І з гэтай патрэбай зменаў і вернасці таксама малітве спалучаецца яшчэ одно пытанне: як? Або што будзе маёй малітвай? І выбар тут сапраўды вялікі. Толькі паслухайце пра асноўныя спосабы малітвы, якія я вам хачу расказаць. Выкарыстанне слоў для размовы з Богам, маўчанне з мэтай слухання і атрымання асалоды ад прабывання ў прысутнасці Бога. Спроба суцішыць працэс мыслення, прасцей кажучы, паспрабаваць не думаць, паслухаць. Выраз сваёй любові да Бога і прыняцце Яго любові. Уяўленне і візуалізацыя. Альбо пошук адказаў на пытанні. Пошук натхнення ў выбары шляху, напрыклад, у выбары свайго паклікання. І ў межах гэтых спосабаў нашыя жывыя адносіны з Богам вылучаюцца у заступніцкай малітве, у праслаўленні, у пакаянні, у просьбе, у жалобе, або малітве з нагоды нейкіх святаў ці ўспамінаў, малітве таксама ў духоўным змаганні і шматлікія розныя яшчэ іншыя малітвы. Але гэта яшчэ не ўсё. Бо сам змест, або то, што мы казалі, як, што будзе нашай малітвай, таксама складаецца з розных формаў. Гэта можа быць адарацыя Найсвяцейшага сакраменту, чытанне псальмаў самастойна або ў супольнасці, засяроджванне на фрагменце святога пісання ці іншых тэкстаў, паўтарэнне слова ці фразы, ружанцовая малітва, дыялог з Богам, шпацыр, спалучаны з медытацыяй, захапленне прыгажосцю прыроды, выкарыстанне традыцыйных малітоўных тэкстаў, вядзенне таксама дзённіка ўласных разважанняў і ўласных малітваў, самотнае сузіранне, далучэнне да іншых у эўхарыстычнай літургіі альбо праз удзел у розных сакраментальных урачыстасцях, чытанне духоўнай літаратуры і проста кароткая спантанная малітва у патрэбе, якая, пэўна, нам кожнаму здаралася. І вось усе гэтыя шляхі, а таксама нечаканыя моманты жыцця, якія лучаць нас з веліччу Божай таямніцы, з'яўляецца часткай таго, што мы называем малітвай. І напрыканцы дазвольце невялічкую заўвагу. Успомнім, што малітва – гэта справа ўсяго жыцця, а значыць, справа нашага духоўнага ўзрастання. Мы можам забыць пра яе і вярнуцца да яе. Гэта значыць, мы вучымся пазнаваць Бога, адчуваць і рабіць так, як Ён. Больш таго, адкрываем сябе пад Яго позіркам. Дазваляем Яму змяніць сябе, бо Ён не дазволіць граху няволіць нас. І таму варта памятаць, што малітва – гэта не прылада, не інструмент, які трэба правільна абслугоўваць, каб яна прынесла адчувальную карысць, каб яна задзейнічала, каб яна была нейкай моцнай. Трэба быць чуйнымі, каб намі не авалодаў магічны падыход. Калі я зраблю ўсё правільна, то малітва будзе плённай. Зробіць цуд, які я прашу. Але яна не павінна стаць інструментам для задавольвання маіх патрэб, для пошуку камфорту, для пошуку нейкага разнявольвання, бо мэта сустрэчы – гэта сустрэча з сябрам і будаванне з ім блізкіх адносінаў. І такім чынам пакідаем вас на некаторы час з гэтымі трымя пытаннямі: навошта, калі і дзе маліцца. Пастарайцеся знайсці свае адказы і змяніце тое, што можна палепшыць. А ў наступным відэа мы раскажам больш падрабязна пра формы малітвы. Адказы на гэтыя пытанні можаце пісаць у каментарыях, дзяліцеся сваім досведам, што вас закранула, што вы ўжо выкарыстоўваеце, а пра што хацелі б даведацца.
Дякую. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison.